Ілля Капіевіч – адметны гуманіст 18-га стагоддзя і асветнік, які даў расійскай дзяржаве кнігі. Словам, тыповы ўраджэнец вялікага княства літоўскага, якога лёс звязаў з замежжам. Дзяцінства ў Іллі Фёдаравіча выдалася няпростае. Ён нарадзіўся ў 1651 годзе ў пратэстанцкай сям'і непадалёк ад Ляхавіч. Неўзабаве пачалася руска-польская вайна, і хлопца, якому было 9 год, вывезлі ў палон у расійскую дзяржаву. Праз 6 гадоў ён вярнуўся, але вяртацца асабліва не было куды. Бацькоў абвінавацілі ў здрадзе польскай кароне, а сямейны маёнтак перайшоў да езуіцкага ордэна. Капіевіч, які, дарэчы, нярэдка падпісываўся як Капіеўскі, паступіў на вучобу ў перадавую слуцкую кальвіністскую школу. Навучанне вялося на польскай мове, аднак юнак меў здольнасць да гуманітарных навук і авалодаў польскай, расійскай, лацінскай, нямецкай, галандскай мовамі, а да ўсяго вывучаў яшчэ старажытнаяўрэйскую. Давялося яму выкладаць у малодшых класах. А потым Капіевіч паехаў у Еўропу. Спачатку лёс занёс яго ў Данію, затым Капіевіч быў пастарам пры Амстэрдамскім саборы і адначасова працаваў у друкарні Яна Тэсінга. Гэты авантурны нідэрландскі купец падпісаўся на выданне расійскіх кніг для Пятра I, аднак не валодаў рускай мовай і кірылічных шрыфтоў не меў. Ілля Капіевіч пазнаёміўся з Пятром I і вельмі ўжо пранікся ідэяй асветніцтва расійскай моладзі. Па даручэнні цара ён рыхтаваў, перакладаў і выдаваў кнігі прыродазнаўчых, гуманітарных, тэхнічных і вайсковых галін ведаў. Гэтаксама Капіевіч быў запрошаны ў якасці настаўніка замежных моў і іншых навук для цара і яго паплечнікаў. У 1699 годзе ў Амстэрдаме выходзіць у свет першая з ягоных кніг «Введение краткае во всякую історыю». Услед за ёй друкуюцца кніга «Учыще марскова плавання», краткае сабранне «Льва міратворца», падручнік ваенных навук, краткае і палезнае рукавідзенне во арыфметіку, буквар языка славенскі. Асветнік лічыў матэматыку карыснай для ўсіх дысцыплін, аднак асаблівае значэнне надаваў граматыцы, бо тщетны есць труд без граматікі. У 1700 годзе друкуюцца слоўнікі руска-лацінска-нямецкі, а таксама руска-лацінска-галандскі пад нязвыклай зараз назвай номенклятор лексікон. Капіевіч пераклаў падручнік «Граматіка лацінская», які шматкроць перавыдадуць і яшчэ будуць доўга выкарыстоўваць у школах. Ілля Капіевіч першы ўвёў кнігадрук нашых суседзяў арабскія лічбы. У 1702 годзе ён выдаў першы рускі друкаваны каляндар «Святцы» или «Календарь». У рускай мове адсутнічала навуковая тэрміналогія, таму фактычна Капіевіч упершыню ўвёў ва ўжытак астранамічнае, матэматычнае, геаграфічнае, гістарычнае і іншыя тэрміны – лагарыфм, полюс, синхронізм і іншае. Калі ў 1701 годзе памёр Тэсінг, Капіевіч спрабаваў арганізаваць уласную друкарню. Спачатку ў Берліне, затым у Капенгагене і Данцыгу. Выхаваны на антычнай спадчыне, ён не мог не выдаць «Прытчы Эзопавы» – кнігу, якая ўпершыню пазнаёміла расійскага чытача з перакладам антычнага пісьменства. Асаблівую ўвагу ён надаваў разнастайнаму афармленню кніг, ілюстрацыям, гравюрам і схемам. А вось дапаможнік па астраноміі ў гатаванні і талкаванні «Яснае і зелаізрядная» – «Паверстанне кругов небесных». Гэта першая зорная карта на рускай мове. Выглядала яна як прастакутнік, гравюра на медным лісце памерам 56x48 см. З гэтай матрыцы можна было рабіць шматлікія адбіткі, па якіх выступалі фігуры сузор'яў, геаграфічныя градусы, паралелі. Дарэчы, у некаторых выпадках Капіевіч дае свае назвы і тлумачэнні сузор'ям – арыён, блізняты, воўк, дзева, лебедзь, стралец. Да заслуг Капіевіча адносяць стварэнне шрыфта, які паслужыў у рэфармаванні расійскай азбукі і прыйшоў на замену царкоўнаславянскаму. У 1708 годзе былі ўведзеныя так званыя грамадзянскія літары, якія яшчэ называлі беларускай азбукай. Часам Капіевіч займаўся літаратурай. У 1700 годзе ён выдаў хвалебны верш, прысвечаны, што лагічна, Пятру I. Мэту свайго жыцця ён бачыў у тым, каб садзейнічаць развіццю асветы, імкнуўся прынадзіць юнакоў да ведаў, тлумачыў неабходнасць адукацыі. Нічто же полезнейшае есть всем жыцці, как познание и умелость письмен. Сие приношает величество и славу, сие неизреченную красоту воздает, сие государство великие укрепляет и расширяет, и прославляет, всякому человеку во всяком чине полезно. Пісьмена разум ісправляюць і абучаюць і ўцішаюць. Пра сям'ю Капіевіча, ды і агулам жыццё па-за асветніцкай дзейнасцю, вядома няшмат. Ёсць звесткі, што ў яго была дачка, з якой ён нядоўга жыў у Варшаве. Лічыцца, што памёр Ілля Капіевіч 23 верасня 1714 года.
Пажыўшы ў Амстэрдаме, Берліне, Варшаве і Маскве, ён быў рэфарматарам, асветнікам і кнігавыдаўцом. Да нашых дзён захавалася 10 кніг Капіевіча. Усяго ж з 1698 па 1706 гады ён пераклаў, склаў і выдаў каля 20 кніг. З іх дапамогай рускія людзі змаглі пазнаёміцца з еўрапейскай культурай і навукай. Сёння імя Іллі Капіевіча носіць адна з мінскіх вуліц.